Я раскрыю галоўны пасыл і прынцып дзейнасці беларускай афіцыйнай прапаганды. Аднак пачакайце, гэта будзе толькі ў канцы, а пачнем з аспекту, у якім лукашэнкаўская прапаганда нават пераўзышла савецкую. Дарэчы, калі вы памятаеце савецкую прапаганду і вы ў бяспецы, напішыце ў каментарах, калі хлусілі больш у СССР ці цяпер. Дзякуй, а я працягваю. Мы ўсе добра ведаем, што адна з любімых тэмаў беларускай дзяржаўнай прапаганды «Як страшна жыць» на Захадзе. Я, дарэчы, некалькі разоў праглядаў сюжэты савецкай прапаганды 80-х і заўважыў, што савецкія журналісты імкнуліся адкрыта не хлусіць. На Захадзе так хапае праблемаў вартых абмеркавання, але, напрыклад, заяўляць, што людзі там жывуць бядней, чым Беларусі, да гэтага, напрыклад, савецкая прапаганда не дадумвалася. Савецкая прапаганда казала, так, яны там на Захадзе сапраўды зарабляюць больш і жывуць лепш, але это все праз тое, што сапраўднай вайны не было, як у нас, і бясплатнай медыцыны ў іх няма. Прытым савецкія журналісты вялі свае рэпартажы з вуліцаў Нью-Йорку і Парыжу, а большасць сённяшніх беларускіх ніколі альбо даўно в Еўропе не былі, бо шмат хто з іх пад санкцыямі. Таму уяўленне пра Захад яны маюць прыблізна такое, як у гэтым легендарным дыялогу з крымінальнага чытва. Ну, прыблізна так, я думаю, набыты яны і такімі дыялогамі паміж сабой і размаўляюць. А што думаеце вы? Пішыце ў каментарах, я буду спрабаваць усё чытаць і намагацца ўсім адказваць. У прынцыпе, сапраўды, навошта беларускім прапагандыстам штосьці ведаць пра свет, калі ўся іхняя праца зводзіцца да некалькі даволі простых інструкцыяў. І галоўнае з якіх наступнае. Лукашенко ўсё робіць правільна, што б ён не рабіў. Нават калі робіць нешта цалкам адваротнае. Мігранты в Еўропе – гэта жах, злачынства і хаос. Але калі мігрантаў запрашаюць у Беларусь, гэта правільна і патрэбна. Саджаюць новых палітвязняў, крычым ура. Трэба яшчэ больш саджаць. Вызваляюць палітвязняў, таксама крычым ура. Гэта мудрае рашэнне кіраўніцтва. Кажа Лукашенко, інтэгруемся з Расіяй, крычым ура. А калі ён праводзіў з Расіяй інфармацыйныя і эканамічныя войны, яшчэ гучней крычым ура, інфармацыйна мочым расейцаў і заклікаем всіх аб'яднацца вакол прэзідэнта супраць Расіі. Ніхто ў Беларусь не прыязджае, заяўляем, а нам ніхто і не трэба. Без вас абыдземся. Хтосьці Беларусь наведае, на весь свет крычым, нас прызналі, ніякай ізаляцыі няма. Праводзіцца мягкая беларусізацыя, ура, все дружна апранаем вышымайкі. Змаганне з беларушчынай, так і трэба, давайце яшчэ больш душыць нацыяналістаў. І так у іх все 30 гадоў. Калі нехта іх хістаўся, то толькі вслед за лініяй партыі. Прошла весна, настало лето, спасибо Лукашенко за это. Ну, давайте вспомним, хоть один прапагандыст, хоть калі-небудзь за гэтыя гады, хоть у нечым публічна не только бы судзіў, а хоть бы выказаў сумнеў у дзеяннях Лукашэнкі і пры гэтым застаўся працаваць у дзяржаўных СМІ, не было такого. Бо той, хто, напрыклад, у 2020 годзе асмеліўся выказаць уласнае меркаванне, адразу не проста выпаў з абоймы, а хутчэй апынуўся за кратамі ў турме. Таму б, калі б заўтра Лукашенко раптам абвясціў пра дэмакратычныя перамены і шлях краіны на захад, насамрэч, он ніколі такога не аб'явіць, это трэба дакладна ведаць. А от калі б абвясціў, то все гэтыя прапагандысты хорам тлумачылі б нам, чаму гэта адзіна правільнае і неабходнае рашэнне. Бо прынцып жыцця ў іх класічны. Не говорите так! Я вас всех переживу! Вы еще не знаете Паниковского! Паниковский вас всех продаст и купит и снова продаст, но уже дороже. Отдайте мне мои деньги, все! Усіх прададуць і купяць толькі яшчэ даражэй. Ну так яны спадзяюцца. А яшчэ яны прызнаючы, што ў іх прадажная прапаганда, яны нават хваляцца, да, у нас прапаганда, гэта пастаянна гучыць у іхніх перадачах. Яны любяць спрабаваць падганяць всіх пад адзін капыл. Маўляў, так, у нас свая дзяржаўная прапаганда, а вось у незалежных дэмакратычных медыяў свая. А вось і не. Мы, в незалежных медыях, часам жорстка, можа быць, часам занадта жорстка, крытыкуем сваіх палітычных лідараў, сваіх прадстаўнікоў. Мы спрачаемся пра стратэгію, мы шчыра гаворым аб праблемах дэмакратычнага руху, мы бачым хібы заходняй палітыкі і заходняй рэальнасці. У нас нередка гучаць і песімістычныя матывы.
Все гэта кардынальна адрозніваецца ад таго стэрільнага «адабрамся», які пануе і гучыць у афіцыйнай прапагандзе. І вось я падыходжу да таго самага вызначэння галоўнага пасылу, базавага прынцыпу беларускай, а ў гэтым выпадку і расійскай прапаганды. А палягае ён наступным. Нікому нельга верыць, кожен толькі пад сябе грабе, усе палітыкі прадажныя. Асноўнае заданне даказаць, што вакол ва ўсім свеце все адно і тое. У нас няма правоў чалавека ў Беларусі, а вы на іх паглядзіце. І калі ім кажуць, вы нягоднікі, то прапагандысты шчыра адказваюць прыблізна так. А кто нынче хорош? Осел, речка, кретинка, облака идиот, лошади, предатели, люди мошенники. А что делать? Весь мир таков, что стесняться нечего. Класічнае «не мы такое, жыццё такое». Бачыце, я ж нездарма пачаў праграму з таго, як прапаганда дэманізуе жахі жыцця на захадзе. А ўсё гэта дзеля таго, каб казаць, што не трэба і рыпацца, не трэба змагацца за дэмакратыю, не трэба патрабаваць свабоды. Бо паўсюль адно і тое. Паўсюль падман, беднасць, бяспраўе, а палітыкі толькі крадуць і не турбуюцца пра звычайных людзей. У філасофскім сэнсе расійская і беларуская прапаганда – гэта свядомая брудная гульня на паніжэнне. На паніжэнне ўзроўню чалавечага ў чалавеку. На паніжэнне ўзроўню сваіх патрабаванняў да жыцця і да людзей. На недавер да ўсіх. І, адпаведна, у каго знаходзіць водгук такая філасофія? Мне здаецца, прапаганда найперш заходзіць менавіта тым людзям, якія ў жыцці кіруюцца тымі самымі прымітыўнымі формуламі кшталту «все прадажныя», «нікому нельга верыць», «паўсюль бруд». Не думаеш, што свет вакол цябе паўсюль такі ж самы шэры і тупіковы, то няма чаго патрабаваць пераменаў, дэмакратыі, альтэрнатывы. Няма ніякай альтэрнатывы. Усюду тое самае гаўно. Таму прапаганда змагаецца не з апазіцыяй. Яны змагаюцца з годнасцю, сумленнасцю, салідарнасцю, з даверам да людзей. І пры гэтым самі ведаюць, што ніколі не перамогуць. Жить надо ради того, за что можно умереть. Но мы не умрем, мы выстоим, мы не победим, мы не... Виноват. Такая агаворка па Фрэйду. Ну што ж, а на заканчэнне магу толькі параіць. Ніколі не глядзіце прапаганды. Не трэба. В прынцыпе, не трэба. Не дзеля таго, каб даведацца, што яны там кажуць, не дзеля таго, каб праведна абурыцца, не дзеля таго, каб пасцібацца з чагосьці, не дзеля таго, каб здзівіцца з хамства і чалавечай тупасці і расказаць камусьці. Не дзеля таго, каб эмацыйна кідацца тапкамі в тэлевізор. Проста не глядзіце, беражыце сваё псіхічнае здароўе, пачытайце добрую кнігу, паразмаўляйце з блізкімі, падыхайце паветрам. А прапаганду не глядзіце. Такія ў мяне для вас на сёння высновы Цыганкова. Як ёсць. Дзякую за прагляд, за вашы каментары. Пішыце пытанні і тэмы, што вас хвалююць. Я паспрабую на все адказаць. Заставайцеся з Белсатам.